Актывісцкая бяспека. Я выдзяляю тры яе галоўных складніка, каб нам было прасцей арыентавацца ў гэтым пытанні. Першае — гэта сацыяльная бяспека. Гэта значыць мець побач з сабой правераных людзей сярод актывістаў і знаёмстваў, людзей, якія не зробяць табе горш падчас твайго супрацьстаяння з рэжымам. І не дапускаць у свае кола зносінаў інфарматараў. Гэта сацыяльная бяспека, складнік актывісцкай бяспекі. Другі складнік актывісцкай бяспекі – гэта кампутарная бяспека. Гэта ахова ўсіх лічбавых каналаў перадачы інфармацыі, а таксама ахова носьбітаў інфармацыі электронных. І трэцяе – гэта бяспека дзеянняў. Гэта бяспека падчас акцій, падчас, уласна кажучы, самога твайго актывізма. Гэта значыцца дзейнічаць так, каб звесці ўсе твае рызыкі да мінімума. Тры складнікі. Разгледзім іх зараз па чарзе. Што сябе ўключае сацыяльная бяспека? Тры галоўных моманты, якія трэба для яе ведаць. Першае – думаць, каму што кажаш, і нікому не казаць лішне. І тут падкрэслю, тут не важна, займаешся ты нелегальнай, радыкальнай дзейнасцю, ці ты займаешся легальнай. Ты мусіш ахоўваць сваю інфармацыю ад лішніх людзей, якая ім не патрэбна. Запомніце, любая выведка, яна 90% інфармацыі збірае з адкрытых крыніцаў. І толькі 10% праз шпіянаж, праз агентуру і гэтак далей, праз нейкія узломы. Таму у вас мусіць быць правіла, калі камусьці трэба... Калі камусьці не абавязкова нешта ведаць пра вашу актыўнасць, пра вашы акцыі, пра вашы заняткі, пра вашы знаёмствы, ён мусіць гэтага не ведаць. Гэта важнае правіла. Далей. Вы мусіце чэкаць увесь час сваё акружэнне на прадмет асобаў, якія падыходзяць пад прыкметы інфарматару. Насамрэч, у нас у апазіцыі ёсць такая нездаровая фігня, як там просто шалёны некі пошук там інфарматараў паўсюль, стукачоў. Да, сапраўды, за столькі лет у яны ўжо стварылі буйную агентурную сетку. Базара нет. Аднак усё ж такі, не трэба, каб гэта перацікало ў параной, бо адна з мэтаў стварэння агентурнай сеткі і ўкідаў, якія робяць мусара з гэтай нагоды, якраз такі ў тым і складаецца, каб пасеяць недавер і параною. А людзі, якія адзін аднаму не давіраюць, сярод якіх няма моцных гарызантальных сувязяў, не зробяць ніякія перамены і ніякую рэвалюцыю. Таму, калі ласка, глядзіце, хто побач з вамі, з кім вы стасуецеся, якія людзі з'яўляюцца. Звяртайце ўвагу на людзей, якія з'яўляюцца раптоўна, як быццам з ніадкуль, на нейкія раптоўныя знаёмствы, нечаканыя. Да? Асабліва гэта датычна тых, хто займае нейкія кіруючыя пасады ў арганізацыях, у рухах, бо усе менты, яны, не менты, КДБшнікі, чэкісты, да, яны падчас сваёй дзейнасці, калі яны ствараюць агентурную сетку, калі яны працуюць на правакацыю, на разбурэнне нейкіх рухаў ці арганізацій, яны нацэлены заўсёды на тры звяна. Першае – гэта лідарства, лідары, да, бо навошта ім разбураць арганізацыю, калі яны могуць просто взяць пад кантроль лідара, і арганізацыя стане іхня. Другое – гэта крыніцы фінансавання. І трэцяе – гэта найбольш ідэйныя, актыўныя людзі ў шэрагах гэтай арганізацыі. То бок, лідары, крыніцы, актывісты. Баласт, звычайна, іх не інтарэсуе. Зразумела, што больш за ўсё іх цікавяць такія тыя рычагі, праз якія гэтай арганізацыі можна кіраваць. Патрэбны момант, напрыклад, яе знішчыць, патрэбны момант накіраваць яе дзейнасць у патрэбны рэчышча. На гэты конт, дарэчы, у многіх ёсць такая памылка, да, людзі лічаць, што у ментоў, у чэкістаў ёсць мэта знішчыць апазіцыю, знішчыць там рэвалюцыйныя ці радыкальныя рухі. Не, у іх не стаіць такой мэты, у іх не стаіць такой задачы. Іхняя мэта трымаць пад кантролем. Аб гэтым я вельмі падрабязна разжываў, растусаваў у відосе, які называецца «Рэпрэсіі», блін, як жа называецца? «Як працуюць спецслужбы». На маім канале відос называецца «Як працуюць спецслужбы». Загугліце, пашукайце, там гэта ўсё падрабязна распісана. Таму глядзіце, хто вакол вас з'яўляецца. Звяртайце павышаную ўвагу на людзей з алкагольнай і наркатычнай залежнасцю. Гэтых людзей вельмі часта вербуюць. Раней судзімых. То бок гэта таксама вельмі частая катэгорыя людзей, якіх вербуюць. То бок, а як менты там атрымоўваць інфармацыю? Да? Зразумейце, што зламаць ваш смартфон ці там адправіць вам вірус на ком, гэта для них вельмі складана.
і не гарантуе поспех, нашмат прасцей весці ваше атачэнне чалавека, які дзесьці ў дзяцінстве папаўся на наркаце, яго не сталі сажаць, патым умовай, што ён будзе працаваць на ментоў усё астатняе жыццё. І большасць агентаў гэта людзі, якіх калісьці на чымсьці злавілі. На нейкай дробязі. Самы просты прыклад, вось гэтая прастытутка з Гародні, ой, з Мінска, якая ў Гародні правакавала Ціхановскага. Вось калі ласка. Вы думаеце, яна па сваёй волі на гэта пайшла? Вядома не. Яе злавілі за прастытуцыю, прымусілі супрацоўнічаць, альбо там пад прымусам там распаўсюдзіць гэтую інфу, што яна прастытутка, альбо дзесьці з наркатой магчыма патрапілася. Ну і прастытуцыя сама па сабе гэта ж адміністрацыўка. Яе там можна 25 штрафаў накідаць, да, там, напрыклад, агульнай сумы там $10,000, да, які я не зможу выплаціць. Закрыць выезд за мяжу, тым самым абрэзаць крыніцу заробку, да. І ўсё, вось чалавек на кружке, ён будзе рабіць усё, што ты хочаш. То бок пазбягайце такіх людзей, на якіх, па-вашаму, можа быць сур'ёзны кампрамат. Пазбягайце людзей, якія, як я ўжо сказаў, з'явіліся раптоўна ў вашай жыцці, як быццам з ніадкуль. Пазбягайце людзей, якія зашмат задаюць пытанню, стрёмных. Там, адкуль грошы берэце, а хто галоўны, вось такога чына. Аналізуйце гэта, думайце. І пазбягайце людзей, якія наўмысна штурхаюць вас на радыкальныя дзеянні. Калі чалавек там пачынае размову пра зброю, пра выбухі, пра выбуховку, пра тое, што нешта спаліць, пра тое, што яму надакучыла займацца там простымі рэчамі, трэба радыкальным нечым, гэта мусіць стаць для вас вельмі трывожным дзвоначкам. Гэта яшчэ не значыць аўтаматычна, што чалавек стукач ці правакатар. Таму што, ну, сапраўды, ёсць людзі радыкальныя, ёсць людзі, якія хочуць у гэтым рэчышчы дзейнічаць, я не асуджаю. Аднак вельмі часта, ну, проста вы такому чалавеку, калі вы самі не настроены гэта рабіць, вы ему кажаце так, хочаш займайся. Вось як я кажу, калі такіх людзей сустракаю, хочаш займайся, я гэта не асуджаю. Аднак, ну, у мяне іншы род дзейнасці. І таксама мусіце разумець, што калі вы сабраліся нечым радыкальным займацца, вы не мусіце аб гэтым, блін, нікому расказваць, тым больш людзям, якім вы не 100% давіраеце. Вось, карацей, так, гэта па гэтым пункце. І яшчэ па пункце сацыяльнай бяспекі вучыце таксама сваё атачэнне, бо вельмі шмат інфы зліваецца праз атачэнне. Гэта сябры, знаёмыя, паплечнікі, бацькі. Вучыце іх таксама, каб яны ахоўвалі сваю інфармацыю. Аб гэтым вельмі добры артыкул ёсць анархічнага чорнага крыжа, называецца «Родственнікі і крымінальныя дзіла». Ёсць па спасылцы ў апісанні, альбо проста зайдзіце на сайт abcbelarus.org, abc-belarus.org і вывучыце там. Ну, ўсе спасылкі карацей ёсць. Паўтаруся яшчэ раз, напрыканцы апісання пад радком, дзе напісана «Абавязкова вывучыць» дзве спасылкі на вялізнае хранілішча артыкулаў па інфармацыйнай бяспецы, па планаванню акцій, па стратэгіі на сайтах «Прамень» і «Анархічны чорны крыж». Абавязкова, просто, калі вы хочаце быць эфектыўным актывістам, просто прачытайце іх усе. Там лішняй інфармацыі няма. Вось. Абучайце сваё атачэнне правілам інфармацыйнай бяспекі. У мяне найбольш зацятыя сябры, хто прям фанацее па бяспецы сваіх мамак паперасаджалі на жабер. І правільна, ну, насамрэч, і мае сэнс абучыць сваіх бацькоў і сваіх сяброў ахове вашай актывісткай інфармацыі. Такім чынам, падсумоўваем першы пункт. Тры складнікі бяспекі, першы з іх сацыяльная бяспека. Думаць каму, што кажаш, не казаць лішняга пра свае планы, пра сваю дзейнасць, пра тым больш там фінансаванне. Другое, чэкаць увесь час сваё акружэнне на прадмет стрёмных лічнасцей, інфарматараў. Калі знайшлі інфарматара, тут можа быць два варыянта, альбо вы штурхоўваеце яго, абрубаеце з ім кантакты, альбо злівайце яму інфу нейкую, трымаючы яго на дыстанцыі. Слівайце яму інфу, якая не адпавідае рэчаіснасці. Але гэта вельмі рызыкоўны варыянт, і я не раю вам гэта іграцца, калі вы не супер упэўненыя ў сваіх здольнасцях. І трэця, вучыце сваё атачэнне не балбатаць і ахоўваць вашу інфармацыю таксама. Другі складнік, камп'ютарная бяспека. Камп'ютарнай бяспецы ёсць 4 галоўных кіта, на якіх яна стаіць. Першы, гэта VPN, Virtual Private Network. Гэта калі ваша ўся інфармацыя ідзе праз абаронены зашыфраваны канал, і Белтэлеком, а разам з ім і спецслужбы не ведаюць, што вы там глядзіце. Другое, гэта Tor. Прыкладна тое ж самае, аднак жа ваша інфа ідзе праз цэлую сетку іншых камп'ютараў, іншых сервераў, і не толькі шыфруе інфармацыю, але і ананімізуе ваше спалучэнне.
У Тора есть великий мінус. По-перше, гэта вельмі павольна. По-другое, некаторыя сайты пад ім не открываюцца. Напрыклад, там у Фейсбуку амаль немагчыма сядзець пад Тором. У ВКонтакце можна. І да, і вельмі павольны інтэрнэт. Аднак ёсць зноў жа фанацікі, якія ўвесь свой трафік пускаюць праз Тор. Павольна, незручна, але вельмі, вельмі бяспечна. Карыстайцеся Тором. Гэта VeraCrypt. VeraCrypt — гэта праграма, якая дазваляе зрабіць шыфраваныя тамы на вашым камп'ютары, які, на якіх доступ мусара не могуць атрымаць. Калі там дастаткова доўгі пароль, яны не ўзламаюць. Усё, што датычна актывізма, усё, што можа вас скампраментаваць, не ведаю, там вашыя голыя фоткі, да, там гісторыі з дзяцінства нейкія, да, там всю інфармацыю, якую вы хаціце схаваць, вы мусіце хаваць пад TrueCrypt, пад VeraCrypt, пад надзейным паролем, які вы мусіце памятаць, ён не мусіць быць нідзе запісаны. І Jabber. Jabber — гэта пратакол для шыфраванай перадачы інфармацыі праз PGP шыфраванне. Для таго, каб ім карыстацца, ёсць такі самы зручны кліент Pidgin. Спампоўваеце Pidgin і усталёўваеце плагін OTR, Off the Record Messaging. Пасля нехітрых маніпуляцый вы пачынаеце карыстацца Jabber'ам праз гэта абароненае спалучэнне, і вашу перапіску ніхто прачытаць не можа. Гэта нашмат бяспечней, чым Telegram. Усе, каб вы ведалі, наркагандлеры, мафіёзі, там тэрарысты, ва ўсім свеце ўсе карыстаюцца Jabber'ам. Вось. Пачаць асваенне камп'ютарнай бяспекі я раю вам, усталяваўшы Ubuntu. На камп'ютар ставіце сабе Ubuntu. Гэта нашмат больш бяспечная аперацыйная сістэма, пад якую пішацца нашмат менш вірусаў. А што датычна смартфона, гэта мусіць быць доўгі пароль, ні ў якім разе не графічны ключ, не адбітак пальцаў. Гэта мусіць быць зашыфраваны сам па сабе смартфон, глядзіце, гэта опцыя. Ну, лепей не карыстайце ўвогуле смартфон для нейкіх рэчаў сур'ёзных. Пра тое, што ўсе тэлефонныя звонкі адсочваюцца і кантроль за мабільнай сувяззю — гэта глесны галоўны пастаўшчык інфармацыі для апероў, я нават казаць не буду. Па камп'ютарнай бяспецы, увага, усе спасылкі пра ўсё, што я зараз сказал, VPN, Tor, Jabber, VeraCrypt, у апісанні, як усталяваць там падробныя гайды. Лепей патрацце, блін, адзін дзень максімум на ўсё гэта, але ваш комп будзе абаронены, ваша інфармацыя будзе абаронена. І калі да вас прыйдуць з вышукам, з вопшукам, мусара проста пакуряць бамбук. Нічога на вашых кампах важнага не знайдуць. Калі ласка, гэта вельмі важна. Займіцеся гэтым, не паўтарайце памылак шматлікіх краіны для жыцця і ўсіх астатніх, якія думалі, што гэта ніколі не датыкнецца, і потым мусара проста выкачваюць гігабайты важнай інфы з іх камп'ютараў. Вось, засвоюйце гэта ўсё. Ідзем далей. Гэта быў другі складнік. Сацыяльная бяспека, камп'ютарная бяспека, і зараз трэці складнік. Гэта бяспека дзеянняў. Па-першае, што ў сябе ўключае бяспека дзеянняў? Ты мусіш думаць, што ты робіш, і асэнсоўваць усе наступствы. І вельмі шмат людзей трапляецца, ламаецца наследстве, ламаецца ў зоне, таму што яны не асэнсоўвалі ў належнай меры наступствы таго, што яны робяць. Класічны прыклад — гэта недавняя справа Камара Емельянінава і паводзіны самога Камара, які даў усе паказанні на Емельянінава просто таму, што ну не чакаў, не хацеў сядзець там 7 год. Ён там вліў свайго паплечніка, і ў выніку ўсё роўна яму далі такі вось тэрмін. 7 год, да? Ці, блін, я ўже забыўся, колькі ім былі. Ну, зараз яму 3 далі, да? Тобак, і я вельмі шмат такого сустракаў, што людзі ішлі на некія дзеянні, перш за ўсё радыкальныя, не разумеючы наступствы. Я вам кажу, сябры, калі вы ідзеце на парушэнне закона, лепей падрыхтуйце сябе сядзець. Не думайце, што вас не зловяць. Калі вас не зловяць, выдатна. І многіх сапраўды не ловяць. Не трэба думаць, што яны там усе сільныя, усе хто. Але калі ідзеце, вы мусіце гатовы быць за гэта сядзець. Бо большасць здрадніцтваў, якія людзі робяць, пасля таго, як іх прымаюць, ад таго, што яны не асэнсоўвалі ступень рызыкі і не гатовыя былі за гэта належным чынам расплачвацца. Карацей, усё трэба рабіць асэнсавана і абдумана. Не ведаеш, не ўпэўнены ў сваіх сілах — не лезь туды. Просто вызначце для сябе ступень, на якую вы гатовы рызыкаваць, і трымайцеся ў межах гэтай ступені. Калі вы зможаце падняцца на вышэйшую ступень і прама рызыкаваць там 5-10 гадамі жыцця калоніі, калі ласка, толькі паціснуў руку. Аднак у вас мусіць спачатку прыйці асэнсаванне, што ўсё, я гатовы сваё жыццё прысвяціць рэвалюцыі, я гатовы пакутаваць.
я веру в гэта настолькі, што вось я сваё жыццё гэта аддам. А потым толькі дзеянні, ні ў якім разе не наадварот. Другое, гэта саблюдзенне канспірацыі пры падрыхтоўкі любых дзеянняў. Не абавязкова нелегальных радыкальных дзеянняў. Любыя, вы разумееце, у нас в Беларусі такі нюанс, што грань між радыкальнымі, нерадыкальнымі, легальнымі, нелегальнымі дзеяннямі вельмі хістаецца. Людзей за у людзей в обшукі былі за то, што на ўлёткі на вуліцы раздавалі, да, а не кактэйлі Молотова кідалі. Таму, што вы не рабілі, вы мусіце гэта рабіць так, каб вас на подступах не арыштавалі. Ідзеце раздаваць улёткі, рабіце гэта прынамсі, старайцеся не пад камерамі. Не кажыце гэта людзям, якім гэта ведаць не трэба. Не ведаю, хочаце замуціць там нелегальны пікет, да, зноў жа, заматвайце хаця б твары, каб вас на, па камерах не ўсіх можна было апазнаць. Выключайце мабільныя тэлефоны, калі туды падходзіце, і гэтак далей, гэтак далей. Падрабязна аб усім гэтым, па спасылках, там, дзе напісана абавязкова вывучыць у апісанні відэа. І трэці пункт бяспекі дзеянняў, гэта не пакідаць слядоў. Зноў жа, рабіце так, каб пасля ўсіх вашых дзеянняў вам і вашым паплечнікам не зрабілі горш. То бок, максімальна абцяжарвайце ментам пошук інфармацыю аб вас. Вельмі кепскі наратыў, які трэба заўсёды спыняць, прасікаць, калі гаварят, ой, они так всё знают. Да ні хера они не так всё не знают. Яны гэтую інфармацыю дабываюць, для гэтага ім трацяць высілкі. І калі кожны актывіст будзе сваю інфармацыю ахоўваць, ім прыйдзецца проста неверагодны ресурс траціць на пошук гэтай інфармацыі. Я колькі сяджу, сачу там за дзеяннем таго ж губазіка, усіх астатніх, я бачу, што іхнія магчымасці насамрэч маюць свае ліміты. І не ўсё яны могуць. Тым больш у такія моманты ўздыму, да, пратэстна, калі шмат хто актыўнічаў, калі шмат людзей дзейнічаюць. У іх рэальна ёсць складанасці, у іх ёсць абмежаванні, да, то бок у іх не хапае ресурсаў, не хапае людзей. І чым больш мы абцяжарваем ім атрыманне інфармацыі, тым больш яны свой ресурс накіроўваюць на кагосьці. Это значыць, што гэты рэпрэсіўны ресурс не будзе, хтосьці будзе ад яго пазбаўлены, разумееце? Пакуль яны сілы накіравалі ў адно месца, нехта другі зможа аддыхнуць крыху спакойней. Таму дзейнічайце так, каб ім было цяжка здабываць інфармацыю і цяжка кагосьці рэпрэсаваць. І галоўны момант, завершаючы, тое, што бяспека, актывісцкая бяспека, гэта не разавае дзеянне. Гэта не вы установілі жабер, установілі там веракрипт, зашыфраваліся, перасталі юзаць мабільны телефон, все, вы ў бяспецы. Нет, гэта рэальна змена сваіх звычак і сваіх паводзінаў штодзённых. Гэта рэальна тое, што вам трэба мяняцца штодзень. Не ўсе да гэтага гатовы, аднак гэта трэба рабіць, тым больш, калі вы хочаце актыўнічаць у будучым. Пачынайце гэта рабіць ўжо зараз. Культура бяспекі ад таго і называецца культурай, што гэта цэлы комплекс звычак, паводзінаў, учынкаў, якія вы робіце не адзін раз, не два раз, а на працягу ўсяго свайго жыцця. Таму, падсумоўваючы, тры складніка актывісцкай бяспекі. Гэта сацыяльная бяспека, думаць, хто вакол цябе, камп'ютарная бяспека, ахоўваць все лічбавыя носьбіты інфармацыі і бяспека дзеянняў. Дзейнічаць асэнсавана і не пакідаць пасля сябе інфармацыі, якая б магла нашкодзіць вам і іншым. Усё, па гэтым пункце ўсё.